Каму Лукашенко зладзіў допыт, як апраўдваецца Ціхановскі, а таксама што абвяргае Каранік і ў чым прыхільнік улады вінаваціць беларускі народ. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Пасля святаў на сваёй малой радзіме Лукашенко вырашыў не вяртацца ў сталіцу, а яшчэ трохі затрымаўся на Магілёўшчыне. Спачатку ён паехаў глядзець, як гадуюць коз, прычым паехаў не адзін, а ў суправаджэнні цэлай дэлегацыі. Губернатар вобласці Ісаченка, кіраўнік Акадэміі навук Каранік, старшыня дзяржкантролю Герасімаў, віцэ-прэм'ер Шулейка, які адказвае за аграсектар, і іншыя. Ну і само сабою шпіц Умка. Дарэчы, звярніце ўвагу на новы лукашэнкаўскі стыль. Нават незразумела, як назваць тое, што ён адзеў. Гэта ці то фрэнч, ці то кашуля, ці то нешта яшчэ. Прычым кіраўніцтву фермы Лукашенко адразу ж зладзіў жорсткі допыт. І хоць справаздача была пазітыўнай, гэта не задаволіла галоўнага казаведа Беларусі. Короче, так, ни шатка, ни валка. Никто не спрашивает за это. Спрос есть, туда-сюда, особо не торопится. Ну, у нас же пока в голову кому-то не стукнешь, толку не будет. 90, наверное, процентов у нас у населения этих коз. Да, 95. Ну, это, знаете, от балды работа. Ну і не стрымаўся Лукашенко ад свайго любімага аргумента. Для коз надо великая реконструкция, Нет, да? все просто обычно. Приезжайте ко мне домой, я вам покажу, где содержатся козы. В лесу. Огородили, они там и ходят. А у нас поймы страшно смотреть. Летишь сверху и думаешь, тут хозяева есть или нет. Какие хозяева? Вы поля скоро перестанете пахать. Пасля рытуальных праходаў па цэхах Лукашэнку падарылі 2 маладых козачак, а ён на развітанне зладзіў вывалачку кіраўніку Магілёўшчыны Анатолію Саченку. На каждой опушке на полях лес валяется в Могилевской области. Ни ты, ни крутой этого не видите. Что за бесхозяйственность? Вывезли лес и бросили. Отвратительная работа, особенно с твоей стороны. Ты же работал руководителем. Там же море этого леса лежит. Он сгниет. Такая погода, дожди идут постоянно. Ты же знаешь, что такое лес. Чтоб к 1 сентября по стране не было ни одного бревна, валяющегося на опушке леса. Сергей Ціхановскі растлумачыў свой рэзкі зварот да беларусаў. Нядаўна ён выклаў відэо, у якім абураўся, што за некалькі дзён сабраў усяго толькі 1000 еўра данатаў і папракаў беларусаў у пасіўнасці. Такая рэзкасць многіх здзівіла, і цяпер Сергей тлумачыць, што ягоны зварот быў адрасаваны ягонай жа камандзе, прыхільнікам і падпісчыкам канала «Краіна для жыцця», а не ўсім грамадзянам Беларусі. Таксама Ціхановскі шчыра прызнаўся, што ў першыя дні на волі, у тым ліку і падчас запісу таго відэазварота, ён яшчэ не разумеў пэўных нюансаў дзейнай сітуацыі. Напрыклад, чаму многія беларусы, асабліва людзі ўнутры краіны, баяцца ўдзельнічаць у палітыцы і рабіць ахвяраванні. Тым часам беларускія спецслужбы працягваюць паляванне на прыхільнікаў Ціхановскага. Сергей заклікаў усіх ахвотных далучыцца да яго каманды, і сілавікі кінуліся збіраць асабістыя дадзеныя гэтых людзей. Спачатку яны стварылі фальшывы сайт Ціхановскага, дзе размясцілі форму, якую трэба запоўніць патэнцыйным кандыдатам. Такім чынам, замест супрацы з блогерам, людзі перадавалі ўсе звесткі пра сябе наўпрост лукашэнкаўскім сілавікам. А затым з'явіўся і фальшывы тэлеграм-канал Ціхановскага. Схема тая ж, людзям прапануюць запоўніць спецыяльную форму, каб нібыта далучыцца да каманды блогера. Так што будьце уважлівыя і асцярожныя. Нечаканы адказ Караніка пра апошнюю праблему Лукашэнкі. Яшчэ нядаўна на ўсіх нарадах гучалі крыкі і разносы за надзвычайную сітуацыю з падзяжом жывёлы. Цяпер жа кіраўнік Акадэміі навук Владимир Каранік спакойна запэўнівае: усё нормально. Разберем, ничего экстраординарного или катастрофического в последний год не произошло. Когда говорят о том, что исторически высокие цифры падежа, надо понимать, из чего они состоят. Первое – это налажен четкий учет. Калі коротка, то Каранік даводзіць, што пэўныя хібы ёсць, але сітуацыя кантраляваная. Гэта здзіўляе, бо месяц таму Лукашенко казаў зусім адваротнае, а таксама патрабаваў арыштаў і пасадак вінаватых. Александр Лукашенко очень однозначно высказался по больному для АПК вопросу, который никак не удается разрешить. Гибель животных, сокрытие этих фактов недопустимы.
падеж достиг исторического максимума. Так што незразумела, што адбываецца. Ці то сапраўды ўсё не так кепска, і Лукашенко дарма крычаў і нерваваўся, ці то ўлады вырашылі, што розгалас і так ужо падняўся за лішні, і вырашылі пераканаць усіх, што праблемы ніякай і няма, а на справе сітуацыя застаецца ўсё той жа. Тым часам іншая беларуская праблема нікуды не падзелася, і час ад часу людзі ўжо не вытрымліваюць. Цяпер жыхар Мінска паказаў на відэа, як дзясяткі чалавек чакаюць у чарзе да адзінага спецыяліста ў мясцовай паліклініцы. Сегодня пришел хирург в 26-ю поликлинику, 214 кабинет. Посмотрите, сколько народу. Раз выложим, блядь. Как вам? Один кабинет народу нормально? Адметныя тут два сумныя моманты. Першы – гэта каментары. Людзі пішуць пра падобную сітуацыю і ў іншых гарадах, як вялікіх, так і маленькіх. І другі момант, калі падняўся розгалас і ролік пачалі перадрукоўваць незалежныя медыа, то відэа было выдаленае. Дикая гісторыя ў Мазыры. Сілавікі жорстка затрымалі пацыентку анкалагічнага дыспансэра проста на выхадзе з бальніцы. Па словах відавочцаў, усё адбылося пасярод белага дня. На жанчыну накінуліся некалькі чалавек у поўнай амуніцыі з дубінкамі. Схапіўшы затрыманую, яны запіхалі яе ў мікрааўтобус і кудысьці адвезлі. Праваабаронцы гомельскай вясны высветлілі асобу затрыманай. Гэта Ірына Левіна, якая пакутуе ад цяжкай формы лімфомы і праходзіць курс хіміятэрапіі. У дзень затрымання Ірына была на абследаванні на томографе, а праз пару дзён у яе была прызначаная чарговая працэдура. Перапыненне лячэння можа прадстаўляць сур'ёзную пагрозу для жыцця хворай жанчыны. Але дзе яна цяпер і ў чым дакладна яе вінавацяць, пакуль не зразумела. Па звестках праваабаронцаў, арышт Левінай верагодна звязаны з палітычна матываванай крымінальнай справай. Як мяркуецца, затрыманне правялі супрацоўнікі ГУБАЗік. Цяпер дома жанчыны няма. Хутчэй за ўсё, яе перавялі ў гомельскі следчы ізалятар і змясцілі пад варту. Пакручастая біяграфія беларуса скончылася кепска. Уладзімір Троіцкі узначальваў Аршанскі авіярамонтны завод каля 8 гадоў, а пасля нечакана стаў фігурантам крымінальнай справы. Яго абвінавацілі ў злоўжыванні службовым становішчам і нанясенні шкоды падчас будаўнічых работ на аэрадроме. Прычым пакуль ішло расследаванне, кар'ера Троіцкага зрабіла дзіўны кульбіт. З авіярамонтнага завода яго звольнілі, але ж адразу паставілі кіраваць іншым дзяржаўным прадпрыемствам – Аршанскім інструментальным заводам. Скончылася ўсё не вельмі. Па той крымінальнай справе Троіцкі быў асуджаны на 4 гады калоніі з канфіскацыяй. Прычым ужо з-пад варты былы дырэктар звяртаўся да Лукашэнкі з адкрытым лістом, у якім выказваўся пра развіццё Аршанскага раёна і заводаў, якімі ён кіраваў. Цяпер жа стала вядома пра сумны фінал Уладзіміра Троіцкага. Аказалася, што пасля вызвалення ён падпісаў кантракт з расійскай арміяй і пайшоў ваяваць на баку акупантаў. Праўда, вайсковая кар'ера Троіцкага была яшчэ больш кароткай і сумнай, чым чыноўніцкая. Ён падпісаў кантракт 1 верасня 23 года, а ўжо праз 2 месяцы быў забіты. Лукашенко – гэта машына, а беларусы зноў вінаватыя ва ўсіх праблемах, прычым на гэты раз авансам. Правладны прапагандыст Ігар Тур у сваёй апошняй перадачы вырашыў паразважаць пра сыход Лукашэнкі і перадачу ўлады і дагаварыўся да дзіўных рэчаў. Напрыклад, на думку Тура, беларусам не варта ведаць усёй праўды пра ўчынкі і рашэнні Лукашэнкі, бо зразумець гэтую праўду народ не здольны. Если вам кто-то говорит романтизированное и пубертатное, народ имеет право знать. Во-первых, нигде про это право не написано, потому что реальный мир, он устроен совершенно иначе. А во-вторых, если бы все знали всю правду обо всем, случился бы тотальный хаос, потому что узнать что-то – это одно, а переварить всю информацию, все понять, обладая при этом глубоким знанием контекста и сделать верный вывод, на это способны очень немногие люди в стране. Затым прогучалі дыфірамбы Лукашэнку, прычым такія, што тут залішнія любыя каментары. Просто паглядзіце гэты кавалак. Как сам говорил Александр Григорьевич, президент – это уже не человек, это машина. Именно так должность воспринимает сам Лукашенко. Именно так он понимает свою жизнь. И если кто-то не понимает, почему для страны важен фестиваль под названием «Александрия собирает друзей», ну вот давайте я постараюсь субъективно оценить свое личное этого понимание. Когда-то давно молодой Александр Лукашенко встал на путь лидерства в стране, чтобы привести свою родину и ее граждан к чему-то хорошему. Ради этого он отказался от всего остального, без чего жить не могут обычные люди.
Все на втором или третьем плане. На первом месте только работа, только служба государству. Семья, отдых, друзья, хобби, желание и просьбы близких. От всего нужно было отказаться, чтобы принадлежать народу и служить ему максимально эффективно. У выніку тур прыйшоў да такіх вось высноў. Калі Лукашенко ўсё ж сыдзе, то тады ва ўсіх бедах будзе вінаваты сам беларускі народ. Если экономика разваливается, это не правительство будет плохим. Это народ недостаточно ответственно подошел к своему обладанию властью. Если война вдруг началась, то это не министр обороны не доработал вместе с начальником генштаба. Первопричина – народ Беларуси, как источник власти в стране, не реализовал свою власть так, чтобы войны не было. Народу Беларуси в обозримом будущем принимать обратно всю эту власть в стране, принимая судьбоносное решение для государства. Вы уж простите, но если для части народа в этой ситуации жизненно важны цены на картошку и размер клубней, а также размышления и споры о том, обязаны ли все косить траву на своих участках, то, есть у нас определенные опасности в будущем, мягко говоря. Радасці падзякі азаронка. Лукашэнкаўскія прапагандысты сарвалі ў Мінску вечар памяці Ларысы Геніюш. Пра жыццёвы і творчы шлях паэткі меўся расказаць паэт і даследчык літаратуры Міхась Скобла, але ў прыхільнікаў Лукашэнкі ад таго страшна прыгарэла. Узбудзіліся такія ключавыя прапагандысты, як Рыгор Азаронак, Людміла Гладкая, Вадзім Гігін, Вольга Бондарева ды іншыя. Праз нейкі час Азаронак з задавальненнем канстатаваў, што абвестка пра вечарыну знікла. Падзякаваў усім, хто да гэтага спрычыніўся. Апошнімі гадамі асоба Ларысы Геніюш выклікала дзікую злосць у многіх праўладных дзеячаў, бо паэтка была сакратаром урада БНР у міграцыі, змагалася за правы беларусаў і захаванне нацыянальнай самасвядомасці. За гэта пасля Другой сусветнай вайны Геніюш арыштавалі ў Празе і асудзілі на 8 гадоў савецкіх лагераў. Рэшту жыцця паэтка пражыла разам з мужам на ягонай радзіме у беларускай Зэльве, але нават пасля вызвалення Геніюш прынцыпова не прымала савецкае грамадзянства. Такая прабеларуская антысавецкая пазіцыя страшэнна бесіць лукашэнкаўцаў, і яны як могуць помсцяць даўно памерлай паэтцы. Так, 2 гады таму ў Зэльве прыбралі бюст Геніюш, які стаяў каля праваслаўнай царквы. Вясёлая гісторыя з Берасцейшчыны. У горадзе Бяроза стала зоркай вось такая незвычайная жывёленка. Яе падкармліваюць усім горадам, ходзяць на яе паглядзець і з замілаваннем здымаюць відосікі для соцсетак. Нечаканая папулярнасць грызуна, магчыма, выкліканая яго падабенствам з капібарай. Але ж гэта не экзатычная вадасвінка і нават не бабёр. Зоркай бярозаўскіх соцсетак стала белая нутрыя. Гэта не самая шараговая жывёла, але і не унікальная для нашай краіны. Жарты скончыліся судом. Незвычайны працэс прайшоў у Полацку. Мясцовая жыхарка выклала ў тык-ток відэа, на якім 2 работніцы харчовага блока адной з медыцынскіх устаноў вяртаюцца з працы з торбамі. Відэа суправаджалася музыкай з фільма «Джентльмены удачы» і подпісам, які намекаў, што жанчыны нібыта крадуць з працы прадукты. Ролік хутка набраў больш за 1 мільён праглядаў і выклікаў шмат негатыўных каментароў. На яго адрэагавалі нават улады. Міліцыя правяла на прадпрыемстве праверкі, а працадаўца пазапланавай рэвізіі, але ніякіх парушэнняў не знайшлі. І цяпер жанчыны, якія былі на тым відэа, пайшлі ў суд з патрабаваннем прызнаць апублікаваную інфармацыю паклёпніцкай, апраўдаць іх і выплаціць маральную кампенсацыю. Суд стаў на іх бок, прызнаўшы, што распаўсюджаныя звесткі не адпавядаюць праўдзе і нанеслі гераіням роліка маральную шкоду. Цяпер аўтарку відэа абавязалі размясціць у тык-току рашэнне суда, выплаціць жанчынам па 300 рублёў кампенсацыі і аплаціць судовыя выдаткі. Вось такие навіны. Подписывайтеся на канал, ставьте свои лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. Ну и, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.